Вітаю вас на календарі нядзеля 3 красавіка. У эфіры інфармацыйная праграма 7 дзён. Галоўныя навіны адыходзячага тыдня. Нам важна не толькі расказаць пра іх, а і разабрацца, як і чаму адбылася тая ці іншая падзея. Самыя цікавыя моманты з жыцця вобласці вам прадставяць нашы корэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. Сегодня депутаты, как никогда раньше, должны быть связующим звеном между населением и исполнительной властью. Уладзімір Цярэнціў абраны старшынёй Віцебскага абласнога савета дэпутатаў. На пазачарговай сессии яго кандидатура была падтрымана адзінагалосна. Именно в создании совместных предприятий можно найти завтрашний день. Віцебская вобласці Словакія наметілі перспектывы супрацоўніцтва. У Віцебску пабываў надзвычайны паўнамоцны пасол Словакіі ў Беларусі Йозеф Мілаш. Этот конкурс позволяет выйти уже на мировой европейский уровень. Рэгіянальныя адборачныя туры конкурсу прафесійнага майстэрства WorldSkills Беларусь 2016 прайшлі ў Віцебску. Удзел у іх прынялі больш за 30 канкурсантаў, навучэнцаў і маладых спецыялістаў. Старшынёй Віцебскага абласнога савета дэпутатаў абраны Уладзімір Цярэнціў. На пазачарговай сессии яго кандидатура была падтрымана аднагалосна. Як праходзілі выбары новага старшыні і якія задачы зараз стаяць перад дэпутацкім корпусам? Юлія Устінова. На повестцы дня пазачарговай сессии Віцебскага абласнога савета дэпутатаў 27-го склікання одно пытанне аб абранні кіраўніка дэпутацкага корпуса вобласці. З 1999 года 4 скліканні аблсавет дэпутатаў узначальваў Александр Ацясаў, які пайшоў з жыцця восенню 2015 года. У адпаведнасці з заканадаўствам старшыня абіраецца з ліку дэпутатаў. Кандыдатуру Уладзіміра Цярэнціва, дэпутата Адноўкінскай выбарчай акругі нумар 6, прапанаваў Мікалай Канявалаў. Уладзіміра Цярэнціва ён ведае больш за 15 гадоў. Разам працавалі ў дзяржорганах. Упэўнены, гэта сур'ёзны лідар і дастойны кіраўнік. Если берет на себя какую-то ответственность, он старается достигнуть и себя обязывает для достижения цели, то и всех, кто с ним занимается одним и тем же делом. И надо сказать, что у него это хорошо получается, потому что 4 года в ранге зампреда облсполкома это дорогого стоит. Уладзімір Цярэнціў нарадзіўся ў Смаленску, яму 47 гадоў, скончыў Мінскі дзяржаўна-педагагічны інстытут імя Максіма Горкага па спецыяльнасці гісторыя, акадэмію кіравання пры прэзідэнце Рэспублікі Беларусь па спецыяльнасці дзяржаўнае і мясцовае кіраванне, акрамя таго мае дыплом эканаміста. Працоўную дзейнасць пачынаў у школе, потым камсамол, розныя пасады ў дзяржорганах. Да апошняга часу намеснік старшыні Віцебскага аблвыканкама курыраваў пытанні сацыяльнай сферы, узнагароджаны медалём за працоўныя заслугі, ордэнам Пашаны. Депутаты кандидатуру Уладзіміра Цярэнціва поддержали. Это тот лидер, который сможет продолжить те традиции, которые начинал Александр Егорович Ацясов в областном совете. Вместе с нами, с депутатским корпусом и, конечно, с Витебским областным исполнительным комитетом. Владимир Владимирович отмечает современный стиль руководства и мышления, творческий поиск, чувство нового, что позволяет смело идти на любой эксперимент, внедрять инновации в практику управленческой деятельности, что очень важно. Выборы проводились шляхом тайного голосования. У адпаведнасці з заканадаўствам старшыня лічыцца абраным, калі больш за палову дэпутатаў прагаласавалі за. Прысутныя на сессии 53 депутаты одноголосно поддержали кандидатуру Уладзіміра Цярэнціва. Мы надеемся на то, что с вашим приходом, а вы видите, вам 100% депутатский корпус доверился, вы внесете действительно что-то новое, более значимое и авторитетное для Витебской области. Мы должны взять на себя одно крайне актуальное направление работы. Сегодня депутаты, как никогда раньше, должны быть связующим звеном между населением и исполнительной властью для обеспечения перехода на более высокий уровень обеспечения взаимодействия государства и народа. Я уверен, что депутатский корпус Витебской области сумеет правильно построить свою работу в современных условиях и оправдает ожидания, возлагаемые на народных представителей, как руководством нашей страны, так и нашими избирателями. Перед новым кіраўніком аблсавета і дэпутацкім корпусам сёння стаяць няпростыя задачы спрыяць эканамічнаму і сацыяльнаму развіццю рэгіёна, быць бліжэй да праблем людзей і развіваць грамадскую ініцыятыву. Юлія Устінова, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск.
Вывести супрацоўніцтва паміж Віцебскай вобласцю і Славацкай рэспублікай на істотна новы якасны ўзровень. Пры гэтым асноўны акцэнт зрабіць на інвестыцыйныя інавацыйныя праекты і галоўнае на іх практычную рэалізацыю. Пра гэта ішла размова падчас афіцыйнай сустрэчы старшыні Віцебскага аблвыканкама Мікалая Шаснёва з надзвычайным і паўнамоцным паслом Славацкай рэспублікі ў Рэспубліцы Беларусь Йозефам Мігашам. У прыватнасці замежны госць выказаў намер наладжваць больш цесныя эканамічныя адносіны паміж краінамі. Машынабудаванне, энергетыка, фармацэўтычная галіна, дрэваапрацоўка – далёка не поўны пералік тых сфер дзейнасці, дзе можа быць узаемны інтарэс. Я считаю, что нам надо особенно думать о совместных предприятиях, где Словакия будет входить своими инвестициями, потому что деньги в Европе и Словакия является членом еврозоны. Нам надо ориентироваться на инновационные проекты, потому что технологическое состояние, особенно в машиностроении, особенно в энергетике и машиностроение, которое связано с энергетикой. В общей автомобильной промышленности. Вы знаете, что Словакия, что касается производства автомобилей, на первом месте. Безусловно, у нас работа получится, потому что то, что вы говорите с практической точки зрения. По большому счету и мы ведь в этом направлении ведем работу. И все ваши предложения, они воспринимаются, отчетливо воспринимаются. Прежде всего, определить те направления, где интересно будет для обеих сторон создавать экономику общих предприятий. Именно в создании совместных предприятий можно найти завтрашний день. Йозеф Мігаш выказаў жаданне ў ліпені падчас славянскага базару ў Віцебску арганізаваць прэзентацыю славацкіх праектаў і канкрэтна абмеркаваць асноўныя накірункі супрацоўніцтва паміж краінамі. У сваю чаргу кіраўнік вобласці Мікалай Шаснёў прапанаваў сустрэцца ў маі і запрасіў славацкіх партнёраў прыняць удзел у рэгіянальным інвестыцыйным форуме. Замежныя партнёры прыходзяць у рэгіён. Больш за 12 мільёнаў еўра інвестыцый, 100 новых працоўных месцаў. У Орчы працуе першае і пакуль адзінае ў Беларусі беларуска-італьянскае прадпрыемства па вырабе рукавоў высокага ціску. Высокатэхналагічнае абсталяванне, вытворчасць у кругласутачным рэжыме, жорсткі кантроль якасці. У італьянскага інвестара 4 такія заводы па ўсім свеце. Беларускі нічым не адрозніваецца ад філіялаў у Італіі, Польшчы і Кітаі. Спецыялісты прайшлі стажыроўку за мяжой. Дарэчы, персанал малады, сярэдні ўзрост работнікаў 35 гадоў. Все дружно работают, потому что выход продукции – это дело общее. Вот. Ну и премия, в принципе, зависит тоже от выработанного всеми. Если кто-то один что-то не делает, в итоге потом пострадать могут все. Поэтому у нас все дружно в коллективе, работаем слаженно. Используется наша продукция в дорожно-строительной технике, горнодобывающей промышленности, сельскохозяйственной технике для передачи гидравлических жидкостей на всевозможных экскаваторах, тракторах, комбайнах. Мы являемся членами свободной экономической зоны Витебск. И итальянцы были очень довольны о том, что мы имеем преференции при поставках сюда оборудования и при поставках сырья для производства рукавов высокого давления. Зробленыя ў Оршы рукавы высокага ціску накіроўваюцца ў еўрапейскія лагістычныя цэнтры, адтуль на ўсе кантыненты. Удзельная вага працуючых у малым і сярэднім бізнесе на Віцебшчыне павінна ўзрасці да 2020 года амаль на 30% ад агульнай колькасці занятых у эканоміцы. Каб узняць узровень прадпрымальніцкай адукацыі і зрабіць даступным і якасным навучанне, бізнес-школа ІПМ адкрыла ў Віцебску свой філіял. Першы майстар-клас прыцягнуў увагу кіраўнікоў і маркетолагаў розных прадпрыемстваў і устаноў. С годами, с опытом понимаешь, насколько все-таки мало ты знаешь. И поэтому сегодня, в сегодняшнее время учиться, это такое благое дело, и оно во время учебы, оказывается, приносит больше пользы, чем в те годы, которые были раньше. Являясь членом ассоциации
нанимателей и предпринимателей. Я с удовольствием пользуюсь любой возможностью и считаю, что это приносит в первую очередь огромный экономический эффект для нашего предприятия. Через месяц-два мы планируем здесь установить современное телевизионное оборудование для телеконференций компании Cisco. То есть это будет впервые в Беларуси возможность соединять различные центры с одним общим общеобразовательным центром в Минске. Проекты, которые мы начали делать во всех городах, действительно изменят предпринимательскую среду в нашей стране, позволят создать много новых рабочих мест, которые будут успешны, которые будут развивать каждый город, каждый регион. Тэарэтычную адукацыю прадпрымальнікаў бізнес-школа ІПМ вырашыла падмацаваць практыкай і праводзіць першы рэспубліканскі конкурс прадпрымальніцкіх ідэй. Яго арганізатары спадзяюцца, што ён будзе садзейнічаць дзелавой ініцыятыве і паспрыяе стварэнню карысных для эканомікі краіны праектаў. Мы не ожидали такой активности от всех городов, потому что мы получили порядка 140 заявок на участие в конкурсе. Сейчас во всех городах уже прошли отборы, включая Витебск. Мы очень рады, что такое количество молодых людей вовлеклось в это предпринимательское движение. Очень много интересных проектов. Это будет не просто победа, это будет победа, на которой люди могут получить первое финансирование для своих проектов. Рэгіянальны тур па адборы праектаў на рэспубліканскі конкурс пройдзе ў канцы красавіка, а фінал адбудзецца ў маі ў Мінску. У вобласці дадзены старт палявым работам 2016. Першымі на палеткі выехалі аграрыі Докшыцкага, Глыбоцкага і Лепельскага раёнаў. Работы пакуль вядуцца выбарачна толькі там, куды можа выехаць тэхніка. Займаюцца падрыхтоўкай глебы і падкормкай шматгадовых траў. Сёлета яравы збожжавы клін па вобласці складзе 846 тысяч гектараў. Гэта 47% ад агульнай структуры пасяўных плошчаў. Паступова ў гаспадарках вырашаецца праблема з набыццём паліва, сродкаў аховы раслін і мінеральных тукаў. Адзначыў па тэлефоне першы намеснік старшыні Лепельскага райвыканкама Александр Быкаў. Яровых зерновых нам надо 6,5 тысяч посеять. Вопрос решается с топливом. Вот сегодня нам уже выделили первый товар на кредит и уже начинаем пахать. Уже некоторые хозяйства, такие как СПЛ Заозерье, Лепельский молочно-консервный комбинат, вчера уже начали и пахать, и подготавливать почву немножко. СПП «Прожектор», филиал Витебск-Лепрома. Ну и остальные хозяйства все готовы в бой. В основном эти все работы, которые сейчас мы начали ранее, это на песках. Планируем дня через 2-3. Все зависит от погоды. Если она такая будет, как сейчас, то начнем сев. Это овес. Одно из первых хозяйств у нас сюда начинается, это СПС Заозерье. Семенной фонд мы обеспечены полностью 100% во всех слоях. Все почищены, все кондиционные семена. 90% у нас обеспечены своими кадрами есть. Больших проблем нет. Всегда помогает техника, помогают районная организация. Уже на наступным тыдні гаспадаркі вобласці пры спрыяльных умовах надвор'я намераны масава прыступіць да пасяўной. З нагоды святкавання Дня яднання народаў Беларусі і Расіі у абласной філармоніі ладзіліся ўрачысты сход і святочны канцэрт. У зале сабраліся прадстаўнікі абласной гарадской улады, гараджане і госці з Расіі. Дзень яднання народаў Беларусі і Расіі адзначаецца 2 красавіка. У гэты дзень 20 гадоў таму прэзідэнты Расійскай Федэрацыі Барыс Ельцын і Рэспублікі Беларусь Александр Лукашенко падпісалі дакумент аб стварэнні супольнасці Беларусі і Расіі, якая павінна будавацца на прынцыпах суверэнітэту і роўнасці. Гэта свята двух дзяржаў сімвалізуе сабой гістарычны выбар людзей, братэрства якіх умацавана ратнымі выпрабаваннямі, агульным векавым лёсам. Паглыбленню партнёрства садзейнічаюць дамоўленасці абласнога, гарадскіх і раённых выканаўчых камітэтаў Витебской вобласці з рэгіёнамі Российской Федерации. Мы живем на границе, но эту границу не ощущаем. Это уже, наверное, великое благо того, что мы живем в едином союзном государстве. Сегодня мы не только по-соседски, по-братски дружим, но мы еще экономически связаны. Взять даже город Витебск, мы более половины всей продукции мы поставляем на экспорт. И, конечно же, в первую очередь партнер – это Российская Федерация. Урачыстасці завяршыліся святочным канцэртам з удзелам творчых калектываў Віцебска і сямейнага ансамбля «Тараторкі» з горада Бранска, Расія. Да Дня яднання таксама прымеркаваны канцэрты творчых калектываў з прыгранічных расійскіх раёнаў у райцэнтрах вобласці.
Па дадзеных галоўнага статыстычнага ўпраўлення Віцебскай вобласці аб'ём знешняга гандлю рэгіёну з Расіі ў 2015 годзе склаў 3,6 мільярдаў долараў. У структуры экспарту пераважаюць спажывецкія тавары. Амаль трэць прыходзіцца на мясамалочную прадукцыю. Значную частку складаюць тавары хімічнай і лёгкай прамысловасці. Абутак, пластмасавая тара, дываны, шкловалакно, лекі. Ключавая пазіцыя імпарту з Расійскай Федэрацыі – энерганосьбіты. Пастаўкі нафты і нафтапрадуктаў у структуры імпарту ў 2015 годзе займалі 85%. Вялікі ўклад у пашырэнне тавараабароту ўносяць міжрэгіянальныя сувязі. Летась Віцебская вобласць ажыццяўляла гандаль з 74 рэгіёнамі Расійскай Федэрацыі. Віцебскі дзяржаўны універсітэт імя Пятра Машэрава наладжвае абмен вопытам арганізацыі студэнцкага самакіравання са Смаленскім дзяржаўным універсітэтам. У Віцебску напярэдадні Дня яднання народаў Беларусі і Расіі сустрэліся актывы студэнцкіх аб'яднанняў. Што яшчэ абмяркоўвалі маладыя беларусы і расіяне, раскажа Віктор Праліч. Студэнтка Смаленскага універсітэта Вікторыя Шпакова прыехала ў Віцебск упершыню. Будучая гісторыка зацікавіў не толькі тысячагадовы летапіс Віцебска, але і сістэма работы студэнцкіх актываў адной са старэйшых ВНУ універсітэта імя Пятра Машэрава. Пералік пытанняў, які абмяркоўвала моладзь, шырокі акцэнт на арганізацыі работы студэнцкіх аб'яднанняў. Углубились в структуру деятельности студенческого совета данного вуза. Было бы здорово, если бы у нас были представители не только факультетов, как вот сейчас у нас существует, а также и других студенческих объединений в общем совете, как это здесь. Супрацоўніцтва Смаленскага і Віцебскага універсітэту пачалося 8 год таму з рэалізацыі сумесных праграм. Сёння ВНУ цесна працуюць адразу па некалькіх накірунках. І гэта тычыцца не толькі профільнага вучэбнага працэсу. Мы хотим студента поставить в то русло возможной их самостоятельной деятельности, в котором они сами будут реально, а не на бумаге, решать многие вопросы. Вот здесь вы существенно впереди, здесь мы хотели бы у вас перенять многое. Новым імпульсам плённаму сяброўству стала яшчэ адна нагода. З 2003-го Россия член Болонскага процессу. Пераймаць карысны опыт лепей у сяброў и суседзяў. Россия сейчас работает уже продолжительное время, относительно продолжительное, в условиях Болонского процесса. Поэтому опыт образовательных программ мы также будем учитывать, как разрабатываются вот эти образовательные стандарты, кредиты, поскольку совсем недавно, год назад, мы были приняты в Республику Беларусь в Болонский процесс. Этот опыт для нас тоже очень важен. Сустрэча прадстаўнікоў двух універсітэтаў пройшла напярэдадні Дня яднання народу Беларусі і Расіі, які адзначаецца 2 красавіка. Не выпадкова, што завяршэннем візіту стаў канцэрт як сімвал багатых традыцый братэрскіх народаў. Віктор Праліч і Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Стартаваў новы сумесны праект Віцебскай і Смаленскай абласцей. Бібліятэкі рэгіёнаў пачалі ствараць электронную базу дадзеных «Беларускія смаляне, смаленскія беларусы». Яна прысвечана знакамітым асобам, якія паводле месца нараджэння або дзейнасці маюць дачыненне да Віцебскай і да Смаленскай абласцей. Электронны варыянт даведніка з'явіцца і ў інтэрнэце, а ў верасні плануецца выданне друкаванага варыянту. База данных будет, естественно, предназначена для всех пользователей. Она выставлена в сети интернет. Ну и поскольку персоны универсального характера, это не какая-то отрасль знаний, или это и сельское хозяйство, это и, допустим, и культура, и искусство, и, допустим, можно назвать такие фамилии уже сегодня, это Эль Лисицкий, который имеет отношение к Смоленску и к Витебщине. И персоны, скажем, может быть, и менее такого ранга, но они представляют интерес для читателей, для пользователей. Интернет, он очень обширен, и информации много там той, которая не всегда вам подходит по вашему запросу. Так вот, библиотеки – это именно те институты, которые умеют, и, в общем-то, это одна из их функций, структурировать и предоставить пользователю именно ту информацию, которая его интересует. Супрацоўнікі бібліятэкі Смаленскага дзяржаўнага універсітэта і Віцебскай абласной бібліятэкі імя Леніна ўжо актыўна працуюць над стварэннем даведніка. Анатацыі ў ім будуць на 2 мовах – рускай і беларускай. Традыцыйна да Дня яднання народаў Расіі і Беларусі ў Віцебску праходзіць міжнародны фестываль-конкурс маладых выканаўцаў эстраднай песні «Дзве сястры, Беларусь і Расія». Конкурс праходзіць толькі 3 дні, а яскравыя ўражанні ад яго застаюцца ў памяці ўдзельнікаў назаўсёды, упэўнілася Святлана Макаева.
Восьмы па ліку фестываль стаў самым шматлікім па колькасці ўдзельнікаў – 250 выканаўцаў ад 7 до 18 год. Сваю гісторыю фестываль «Дзве сястры Беларусь і Расія» пачынаў яшчэ ў статусе гарадскога. Ініцыятарам яго стварэння была кіраўнік Палаца творчасці дзяцей і моладзі, старшыня гарадской арганізацыі жанчын Ларыса Мішурная. З кожным годам фестываль набываў моц і пашыраўся колькасцю ўдзельнікаў. Нязменным заставалася толькі любоў да роднай песни. Наш фестиваль – это встреча друзей, поиск идей. И мы с удовольствием всегда ждем с нетерпением встречи с нашими старыми коллегами, участниками, а также ждем, чем удивят нас наши новые участники. До удзелу ў 8-м конкурсе далучыліся выканаўцы з іншых рэгіёнаў рэспублікі, а таксама са Смаленшчыны. Не першы год приезжают сябры з дзіцячай школы мастацтваў и Дома творчасці Рудни. Это участие в фестивале для нас традиционным уже стало, и оно для нас является важным достаточно. Почему важным? Потому что детям надо где-то выступать, где-то участвовать, принимать участие в конкурсах, в фестивалях, совершенствовать свое профессиональное мастерство. Сестры Мария и Марина з Рудни приезжают за узнагородами в Витебск не в первый раз. Я даже никогда не буду расстраиваться, если я здесь не займу никакое место. Я просто приехала сюда послушать других детей, которые тоже поют замечательно. И я думаю, я не хуже их. Атмосфера здесь уютная. То есть понимаешь, что есть люди, которые, может, и меньше тебя возрастом, и больше, но они тоже считаются как тебе родные, потому что они тоже поют, занимаются таким же творчеством. Перед журы стаяла няпростая задача вызначыць самага лепшага, бо ўсе удзельнікі настолькі пераканальныя і таленавітыя. Але конкурс ёсць конкурс. Былі агучаны імёны пераможцаў за першае, другое, трэцяе месца. Спецыяльнага прыза глядацкіх сімпатый. Уладальнікам гран-пры стаў узорны ансамбль народнай песні «Жавароначкі» са Стаўбцоў Мінскай вобласці. Светлана Макаева, Александр Пристаўка, навіны Витебск. Рэгіянальныя адборачныя туры конкурсу прафесійнага майстэрства WorldSkills Беларусь 2016 прайшлі ў Віцебску. Удзел у іх прынялі больш за 30 канкурсантаў. Гэта навучэнцы і маладыя спецыялісты прадпрыемстваў і арганізацый вобласці. Пераможцаў вызначылі па 8 кампетэнцыях: кандытарская і цырульніцкая справы, дызайн адзення, сталярныя, каменныя і электразварачныя работы. Наступным этапам стане рэспубліканскі конкурс, якія адносіны ён мае да міжнародных прафесійных стандартаў, высвятляла наша здымачная група. Миссия WorldSkills International у павышэнні статуса рабочых спецыяльнасцяў і стандартаў прафесійнага навучання ва ўсім свеце. Беларусь далучылася да сусветнай асацыяцыі ў 2014 і летась упершыню прыняла ўдзел у міжнародным конкурсе прафмайстэрства. Гэта дала нашай краіне унікальную магчымасць наблізіць свае стандарты прафесійнай адукацыі да сусветных, перагледзець вучэбныя праграмы і рыхтаваць канкурэнтаздольных, запатрабаваных на рынку працы спецыялістаў. Этот конкурс позволяет выйти уже на мировой европейский уровень, посмотреть навыки и компетенции, тот уровень заданий, который предъявляется во всем мире, и он заставляет нас и участников, скажем так, глядя на то, что происходит, идти вперед и совершенствовать новые технологии. Больш за 30 удзельнікаў у 8 кампетэнцыях і ўсяго толькі адна ўмова – узрост не старэйшы за 22 гады. На базе Віцебскага політэхнічнага ліцэя спаборнічаюць кандытары. Згушчонка і шакалад льюцца ракой. За 2 дні конкурсанты паспеюць прыгатаваць торт, мініяцюрныя пірожаныя, зрабіць салодкую кампазіцыю. На ўсе пытанні пра міжнародныя стандарты разам адкажа смак гэтых страў. Шоколадный бисквит будет, я буду промазывать, сначала пропитывать его, а потом промазывать кремом. За працэсам уважліва сочаць эксперты. Гэта не толькі выкладчыкі, а і спецыялісты прадпрыемстваў. Узровень канкурсантаў ацэньваюць як высокі, хаця іх стравы яшчэ нават не паспрабавалі. Любой мастер, придя на свое первое рабочее место, не был виртуозом и не работал мастерски, как спустя много лет. Все это нарабатывается большим трудом, опытом. Тым часам у індустрыяльна-будаўнічым каледжы свае, праўда, неядомыя шэдэўры гатуюць майстры каменнай справы. Дэкаратыўны мур з цэглы 3 колераў. На заданне адвялі 6 гадзін.
Сложное задание, которое выполняют ребята, заключается именно в подготовке всей конструкции. Это выверка идеальная должна быть, чтобы каждый кирпичик можно было подрезать, померить его рулеточкой, положить на станок для разрезки кирпича и именно таким вот образом подрезку выполнить. Такі від работ выходзіць па-за рамкі вучэбнай праграмы і па складанасці адпавядае ўзроўню 5-го разраду. Выпускнікі каледжа маюць 3-й, максімум 4-й разрад. У дадзеным выпадку эксперты будуць ацэньваць якасць муру, яго вертыкальнасць, гарызантальнасць і тоўшчыню швоў, яны не павінны перавышаць 10 мм. Пры гэтым канкурсанты самастойна вымяраюць цэглу, рэжуць яе, вымешваюць раствор. От качества раствора зависит в камне кладки многое. Он не должен быть слишком жидкий, густой, не должен быть комков. Чтобы его хорошо замешать, нужно долго мешать. Пераможцы абласнога этапу прадставяць вобласць на рэспубліканскім конкурсе прафесійнага майстэрства WorldSkills Беларусь 2016. Ён пройдзе ў Мінску 17-19 мая. Прыдзенскія спецыялісты паспрабуюць даказаць, што якасць мясцовай прафесійнай адукацыі адпавядае міжнародным стандартам. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, Кирилл Кайсберг. Навіны, Віцебск. Рамонтнік, слесар, электрамантёр, майстар на ўсе рукі. Больш за 50 гадоў Васіль Казакоў адпрацаваў на віцебскім заводзе буйнапанельнага домабудавання. Заслужанага ветэрана працы на гэтым тыдні праводзілі на заслужаны адпачынак. Пра чалавека працы, заводскую легенду наш корэспандэнт Інна Кірыенкава. У него есть запись в трудовой книжке в 1989 году. Медаль ветеран труда. Это прошло 25 лет. А кто он сейчас тогда? Васіль Казакоў вырас у гэтым калектыве. Разам, як кажуць, з'елі не адзін пуд солі. За паўвекавую працу хапіла ўсяго і цяжкасцяў, і прыемных момантаў, звязаных са станаўленнем завода. Пачынаў арматуршчыкам, паралельна вучыўся і спасціваў азы рабочых прафесій. Працаваў на заводзе інжынерам, энергетыкам, начальнікам цэха. Стаў сапраўдным прафесіяналам сваёй любімай справы, якой аддаў больш за 50 гадоў жыцця. Васіль Іванович прызнаецца, пачынаў з кувалдай і ломам у руках і нават не думаў, што давядзецца яшчэ валодаць і камп'ютарнай техникой. Любимая работа, она творческая. Здесь полет фантазии. И свои схемы можно внедрить, если где-то что-то отказало. Поэтому я очень доволен тем, что работал в энергоцехе, особенно в лаборатории КИК. Наладка и ремонт станков, новые распрацоўкі и абсталяванне – ничто не прошло мимо рук Василя Ивановича. У коллективе ён самый запатрабаваны человек. Усе звярталіся до яго за дапамогай и парадай. А его працавітасці и отданности можно только позайздросціць. Человек слова, любую распачатую справу ён абавязкова давядзе до конца. Конечно, человек он одаренный и как мастер своего дела. Тут слов нет просто, не хочется отпускать таких людей, потому что, будет тяжело теперь без него. Если в цехах случались проблемы по электрической части, по киповской именно части, поломка каких-то блоков управления, если уже вызывали Василия Ивановича, значит, все, никто справиться не может, сделает только Василий Иванович. Обучил очень много молодежи, даже инженерный состав проходил подготовку именно Василия Ивановича, передавал опыт, до последнего дня он его передает. Я думаю, будем консультироваться с ним еще и в момент его отдыха. Завод для Василя Ивановича стал другим домом, где любимая праца заўсёды прыносіла задавальненне. Што б ён не рабіў, абавязкова з душой. Такі ён чалавек, светлы, шчыры и спагадлівы. Хочу поклониться всему коллективу, всем заводчанам. Мы всегда находили общий язык. Не было никаких проблем. Інна Кірыенкава, Дмитрий Котов, Навіны, Віцебск. Праблемы якасці сучаснай прафесійнай адукацыі абмеркавалі ў Віцебску прадстаўнікі будаўнічых арганізацый і устаноў адукацыі, якія вядуць падрыхтоўку кадраў для іх. Рабочае пасяджэнне праходзіла ў рамках рэгіянальных адборачных тураў конкурсу прафесійнага майстэрства WorldSkills Беларусь 2016, які актыўна павышае статус рабочых спецыяльнасцяў і набліжае ўзровень падрыхтоўкі спецыялістаў да міжнародных прафесійных стандартаў. Як наблізіць навучанне да патрабаванняў не толькі айчыннага, а і замежнага рынку працы, і абмеркавалі спецыялісты на пасяджэнні ў Віцебску.
У Полацкім дзяржаўным універсітэце адкрылася новая міжкафедральная лабараторыя камп'ютарнага мадэлявання і хуткага прататыпіравання. Яна стане базай для навукова-даследчай дзейнасці маладых навукоўцаў і будзе выкарыстоўвацца ў працы студэнтаў розных спецыяльнасцяў, ад інжынерных да творчых. Аб тэхналогіі будучага, якую вывучаюць сёння нашы корэспандэнты. Открытие новой лаборатории у Полацкім дзяржуніверсітэце стало доўгачаканай падзеяй не толькі для ініцыятараў яе стварэння маладых навукоўцаў, але і для студэнтаў і выкладчыкаў. Укараненне сучасных тэхналогій у сістэму вышэйшай адукацыі уздымае якасць падрыхтоўкі студэнтаў. Мы открываем лабораторию, которая должна послужить прежде всего дальнейшему увеличению качества обучения специалистов, которые мы готовим в стенах Полоцкого государственного университета. Специалистов как первой, ну и, что наиболее важно, второй ступени образования и послевузовского образования наших аспирантов и будущих кандидатов наук. Рашэнне аб стварэнні лабараторыі камп'ютарнага мадэлявання і хуткага прататыпіравання было прынята ва універсітэце 2 гады таму. Сродкі на яе зараблялі самі. Был приобретен 3D-принтер Mojo американской фирмы Stratasys. Был приобретен сканер российского производителя Range Vision комплектации Advanced. Это оборудование позволяет полностью обеспечить цикл от идеи до создания конкретной модели конкретного объекта. Было приобретено программное обеспечение лицензионное Ansys. Новая лабараторыя унікальная не толькі сваім абсталяваннем, але і універсальнасцю. Яна будзе выкарыстоўвацца ў навуковай працы студэнтаў амаль 10 спецыяльнасцяў, перш за ўсё тэхнічнага і творчага профілю. Современный мир технологий достаточно очень быстрыми темпами двигается вперед, и использование технологии 3D-печати и 3D-сканирования получило большой рывок за последних несколько лет. И необходимость создания лаборатории такого плана в университете обусловлена тем, что именно студенты придут завтра на завод, на предприятие, и они будут использовать методы современные создания прототипов, мастер-моделей и других объектов. Дзякуючы 3D-друку у лабараторыі можна будзе вырашаць задачы па вырабе розных макетаў і прататыпаў за невялікі час і з абмежаваным бюджэтам, а значыць, на вытворчасць прыйдуць падрыхтаваныя спецыялісты, знаёмыя з інавацыйнымі тэхналогіямі. Сергей Мисурагин, Юлія Рубцова, Сергей Пальцаў. Навіны Новополоцк. Сучасныя тэхналогіі дапамагаюць таксама і сіноптыкам рыхтаваць прагнозы надвор'я. Моя калега Вікторыя Целябкова даведалася ў іх, чаго чакаць ад прыроды на наступным тыдні. Добрый день. Першы вясновы месяц прайшоў, становіцца цяплей і цяплей, дажджы змываюць зімовы бруд. У панядзелак і аўторак слупкі тэрмометраў пакажуць каля +7. А сярэдзіна тыдня прынясе доўгачаканае цяпло. Тэмпература перавысіць 10 градусаў. У чацвер магчыма першая вясновая навальніца, а гэта азначае канчатковае абуджэнне прыроды. Да наступных выхадных амаль майскае надвор'е, +20 і навальніца. Дзякую, Віка, за добры прагноз. Глядзіце далей у праграме «7 дзён». Супрацоўнікі ДАІ ў цывільным дзяжураць паблізу нерэгулюемых пешаходных пераходаў. Эксперымент праводзяць адразу ў некалькіх гарадах вобласці для стабілізацыі дарожнай сітуацыі. Другая спартакіяда дзяржаўных служачых прайшла ў Лужасне. Чыноўнікі змянілі пінжакі на спартыўную форму і заняліся фізкультурай. На зборку кубіка Рубіка крыху больш за 5 хвілін. На міжнародным чэмпіянаце па спідкубінгу ў Віцебску зарэгістраваны сусветны рэкорд. Летась у Віцебскай вобласці было ўчынена 60 забойстваў, што на 18% больш, чым у 2014. Нягледзячы на прафілактычныя меры, якія прымаюць праваахоўнікі, цяжкія злачынствы працягваюць здзяйсняць і сёлета. З пачатку года ў рэгіёне адбылося 14 наўмысных забойстваў. Прычым 2/3 злачынцаў знаходзіліся ў стане алкагольнага ап'янення. Метады барацьбы са злодзеямі і шляхі вырашэння праблем шукалі ўдзельнікі каардынацыйнай нарады па барацьбе са злачыннасцю і прэзідыум Витебского областного совета депутатов. Говорить об убийствах и покушениях вообще не хотелось бы выражать в цифрах. Однако статистика говорит о том, что их в прошлом году было совершено 60.
тяжких телесных против личности 136. Уже на сегодняшний день, к сожалению, зарегистрировано 12 преступлений. Особую озабоченность по прошлому году нельзя сказать, что в этом году это уже имеет место быть. У нас вызывал город Витебск, город Новополоцк, Лубокский, Поставский, Брасловский, Чашницкий район. Должны нацелить все субъекты профилактики на качественную работу в профилактике данного вида правонарушения. Основным мотиватором совершения данного вида преступления, конечно же, является пьянство, незанятость населения, социальное поведение. И, в общем-то, здесь есть над чем поработать всем вместе. Як показали проверки, не ва ўсіх рэгіёнах вобласці наладжана ўзаемадзеянне паміж праваахоўнікамі і мясцовымі органамі ўлады. Праблемныя асобы не выяўляюцца, прафілактычная работа не праводзіцца. Тым часам грамадзяне, якія маюць судзімасць, у 2015 годзе здзейснілі кожнае трэцяе забойства. Не заўсёды функцыянуе і сістэма прафілактыкі ў сямейна-бытавой сферы. Для вырашэння праблем удзельнікі міжведамаснай аператыўнай нарады прынялі комплекс мер па папярэджанні правапарушэнняў. Іх выкананне будзе кантраляваць пракуратура вобласці. Заснавальнік дабрачыннага праекта «Дабрыню стварай» абвінавачваецца ў махлярстве. Следства ўстанавіла, што 23-гадовы ўраджэнец Віцебска, які апошнім часам жыў у сталіцы, пры дапамозе электроннай пошты прасіў арганізацыі Віцебска і Мінска аказаць спонсарскую дапамогу дзецям, якія выхоўваюцца ў дзіцячых дамах. Для збору сродкаў малады чалавек адкрыў рахунак у філіяле аднаго з банкаў. Аднак грошы на дабрачынныя мэты не ішлі. Заснавальнік проекта «Дабрыню стварай» тратил их на уласные мэты. Необходимо отметить, что обвиняемый выбирал организации предприятия случайным образом, используя каталоги Республики Беларусь. В настоящее время в органы предварительного следствия обратилось 29 организаций. Однако мы полагаем, что их число будет увеличиваться с каждым днем. У спісе арганізацый, якія пералічвалі грошы на дабрачыннасць, буйныя беларускія фірмы і банкі. Цікава, што недобрасумленнасць заснавальніка дабрачыннага праекта «Дабрыню стварай» актыўна абмяркоўвалі ў інтэрнэце яшчэ некалькі гадоў таму. Аднак першая заява ад падманутай арганізацыі паступіла ў праваахоўныя органы толькі ў верасні 2015 года. Зараз маладому чалавеку прад'яўлена абвінавачванне за махлярства, здзейсненае ў буйных памерах. Ён заключаны пад варту. Гульня ў дабрачыннасць можа каштаваць яму да 7 гадоў пазбаўлення волі. У Віцебску махляркі выманілі ў пенсіянеркі 9,5 тысяч долараў абяцаннямі вылечыць сына. Жанчына звярнулася ў міліцыю і папрасіла дапамагчы ў пошуку 2 аферыстак, якім яна аддала ўсе зберажэнні. З махляркамі жыхарка абласнога цэнтра пазнаёмілася выпадкова. Яны ведалі пра тое, што ў новай знаёмай ёсць сын-інвалід, і запэўнілі, што могуць яму дапамагчы. Жанчыны казалі, корань зла крыецца ў грошах, і каб вырашыць праблему, трэба развітацца з сямейнымі фінансамі. Пасля гэтага даверлівая пенсіянерка зняла з банкаўскага рахунку свае зберажэнні і аддала чарадзейкам. Разам з грашыма махляркі зніклі. Обстоятельства совершения таких преступлений практически всегда одинаковы. Лица, которые задумали свой преступный умысел, выбирают жертву из числа более доверчивых граждан. Так и в данной конкретной ситуации. Увидя женщину, выходящую из магазина в преклонном возрасте, подошли под предлогом познакомиться, уточнили ее имя, при этом назвав его, вошли в доверие к женщине, уточняли обстоятельства наличия членов семьи, больных членов семьи. И впоследствии, собрав нужную им информацию, преподнесли ее пожилой женщине так, что она действительно поверила в их возможности, в то, что они могут излечить ее больного ребенка. И под этим предлогом, используя данные обстоятельства, завладели ее денежными средствами. В данном случае усматриваются признаки состава преступления, предусмотренного статьей 209 Уголовного кодекса Республики Беларусь, мошенничество. В настоящее время проводятся оперативные мероприятия по розыску лиц совершивших, по установлению свидетелей и очевидцев. Падобная злачынная схема сёння шырока распаўсюджана. Не так даўно падобны выпадак адбыўся ў горадзе Обнінску Расійскай Федэрацыі. У Віцебску гэтая гісторыя атрымала добры працяг. Віцебскія праваахоўнікі сумесна з магілёўскімі калегамі затрымалі 3 ураджэнцаў Украіны, якія падазраюцца ў гэтым злачынстве. Не выключана, што сваю незаконную дзейнасць зламыснікі паспелі паставіць на паток. Праваахоўнікі знайшлі ў экстрасэнсаў 15 тысяч долараў. На пытанне, дзе ўзялі такія грошы, затрыманыя адказаць не змаглі.
Мы ездили, искали работу. Никто никого не ездил по Беларуси, никого не обманывал. А как вы искали работу? Где вы ее искали? Ну, здесь идут новые дома, строительство. Спрашивали, кому там, может, ремонты надо в квартире. А бабушку 80-летнюю на 10 тысяч долларов вы обманули? Я не обманывал. Ваши коллеги? Никто никого не обманывал. Они поясняли, что приехали на заработки, но потом уже спустя некоторое время, значит, женщины задержанные стали давать признательные показания, ну и рассказывать, как они совершали данное преступление. Путем обмана, злоупотребляя доверием нашей потерпевшей. Давили на то, что у нее сын инвалид, что они исцелят, проведут с ним лечение, что он выздоровеет. Зараз милиция проводит проверку по факте махлярства, распачатая криминальная справа. Супрацоўнікі ДАІ у цывільным выходзяць на дзяжурства, каб паменшыць колькасць парушэнняў правілаў дарожнага руху на пешаходных пераходах. Толькі за апошні тыдзень у вобласці зафіксаваны 4 дарожныя здарэнні з удзелам пешаходаў. І гэта вымушае інспектараў шукаць нетрадыцыйныя спосабы навядзення парадку на дарогах. Эксперымент пройдзе ў Віцебску, Оршы, Полацку і Новополацку у гадзіны пік з 7 до 9 гадзін раніцы і з 17 до 20 гадзін вечара. В данном случае мы используем смешанный метод несения службы, когда один сотрудник работает в гражданской форме одежды, выявляет нарушение и передает экипажу, который находится в форменной одежде на патрульном автомобиле, который останавливает и составляет административные протоколы. Дзяржаўтаінспекцыя рэгіёну заклікае пешаходаў і кіроўцаў быць уважлівымі на нерэгулюемых зебрах. Да таго ж нагадвае і пра адміністрацыйную адказнасць. У выпадку правапарушэння горавадзіцелям пагражае штраф ад адной базавай велічыні да пазбаўлення права кіраваць транспартным сродкам. Турнір памяці заслужанага трэнера Рэспублікі Беларусь, ганаровага грамадзяніна Новополацка Мікалая Гінова упершыню ўключаны ў еўрапейскі каляндар. Яго вынікі будуць занесены ў рэйтынг-ліст Міжнароднай федэрацыі водных лыжаў і вейкборду. Сёлета спаборніцтвы будуць ладзіцца з 10 па 12 чэрвеня і пройдуць у новым фармаце на возеры Люхава. Спартсмены пакажуць майстэрства ў фігурным катанні, слаламе і скачках з трампліна ў 4 узроставых катэгорыях. Плануецца, што ў Новополацк прыедуць прадстаўнікі Расіі, Украіны, Латвіі, Літвы, Польшчы, Швейцарыі. Хутчэй, вышэй, мацней. Другая спартакіяда сабрала на выхадных у Лужысні дзяржаўных служачых з аблвыканкама, гарадскіх і раённых выканаўчых камітэтаў, адміністрацыі раёна ў Віцебска і сельскіх саветаў дэпутатаў. Наш карэспандэнт Юлія Устінова балела за спартсменаў, аматараў і даведалася іх формулу добрай спартыўнай формы. Дэвізам другой спартакіяды дзяржаўных служачых, напэўна, магла б стаць вядомая фраза «Галоўная не перамога, а ўдзел». Не сакрэт, што не кожны з супрацоўнікаў дзяржапарата вядзе надта рухомы лад жыцця. Тым часам больш за 350 чалавек прынялі ўдзел у спартакіядзе, каб уласным прыкладам заразіць калег і блізкіх карыснай звычкай весці здаровы лад жыцця. Со спортом дружу, постоянно хожу в тренажерный зал, занимаюсь, люблю очень походы туристические, это моя жизнь. Ну а участие в спартакиаде, конечно, наверное, больше олимпийский девиз. Главное не победа, а участие. Удзел у спартакіядзе многіх натхніў знайсці час, калі не на трэніроўкі, то хаця б на заняткі фізкультурай. Команда готовилась. Настольный теннис, волейбол, дартс, стреляли. Поэтому надеемся, что покажем хороший результат. Были тренировки в течение месяца. И результат, конечно, можно сравнить после первых тренировок и после заключительных. Мы и подтянулись, и стали более подвижными, уверенными в своих силах. Падчас трэніровак і спаборніцтваў удзельнікі спартыўных выпрабаванняў заўважылі цудоўны побочны эффект. А у людей появляется интерес, она сплачивает коллектив. И самое главное, что нету равнодушия, каждый болеет за своих коллег, а это, наверное, самое главное. Вот нету безразличия того, участия. Заряд бодрости замечательный, колоссальный. И, конечно же, самое главное не подвести свою команду, потому что мы команда. Команды гуляли у волейбол и футбол, спрачаліся у моцы и трапности, кидали баскетбольный мяч и дротики, стреляли с пневматычной винтовки. Старшыня Віцебскага аблвыканкама падзяліўся з намі уласнай формулай добрай спартыўнай
спартыўнай формы. Встать в 5 утра, полчаса, минут 40 на занятия, привести себя в форму и уйти в свежем виде на работу. Я думаю, что наше мероприятие, это спартакиада госуправления, действительно это тот пример красочный, что мы, госслужащие, которые находимся реально в сфере малого движения, своим примером покажем, что действительно мы тренируемся, мы занимаемся. На першай спартакіядзе Мікалай Шарснёў паказаў клас у гіравым спорце. Дарэчы, пакуль нікому з удзельнікаў не ўдалося нават наблізіцца да выніку, які паказаў у падняцці двухпудовай гіры губернатар. Сёлета лепшы вынік паказаў прадстаўнік Бешанковецкага района. Разработали свою методику подъемов гири. 32 килограмма, 24 разного веса. И 3 раза в неделю посещали спортивный зал. Наступная летняя спартакіяда дзяржорганаў абяцае быць больш масавай. Павялічыцца і колькасць спартыўных відаў. Спаборніцтвы такога кшталту не пагоня за рэкордамі, хаця, безумоўна, спартыўны азарт ёсць. Тут перамог кожны, хто ўдзельнічаў. Кожны, хто за важнымі неадкладнымі штодзённымі справамі знайшоў час для заняткаў фізічнай культурай. Юлія Устінова, Леонид Табола, навіны, Віцебскі район. А зараз да мяне ў студыі далучыўся наш спартыўны каментатар Сергей Мисурагин. Як ты ставішся да такіх карпаратыўных спартыўных спаборніцтваў? Прывітанне, адкажу вольга лаканічна, падобныя спаборніцтвы рэч неабходная. Зараз тэлерадыёкампанія «Віцебск» рыхтуе спецыяльны выпуск праграмы «Спорт-інформ», прысвечаны гэтай падзеі. Вопыт кіраўнікоў, прыклад для пераймання. Не магу з табой не пагадзіцца, гэтыя спаборніцтвы перамога над сабой, бо за штодзённымі справамі знайсці час для заняткаў фізічнай культуры вельмі складана. Але неабходна. Безумоўна, а цяпер давай ад аматараў звернемся да прафесіяналаў. Так, Вольга, на наступным тыдні балельшчыкам будзе за каго балець і перажываць. Віцебскія батутысты павінны нас парадаваць сваім выступленнем на чэмпіянаце і першынстве Еўропы. Футбольныя клубы «Нафтан» і «Віцебск» павінны здабыць першыя ачкі ў выязных сустрэчах нацыянальнага чэмпіянату, а баскетбольны клуб «Рубон» пачынае выступленне ў накаут-раўндзе сёлетняга першынства. Адным словам, інфармацыі шмат і пачну з галоўнага. У панядзелак 4 красавіка ў іспанскім валедалідзе завяршаюцца чэмпіянаты першынства Еўропы па скачках на батуце. Зборную Беларусі на гэтым спартыўным форуме прадстаўляе каманда з 16 чалавек, 11 з іх віцебляне. На ўнутраных стартах, якія прымаў абласны цэнтр, нашы землякі выступалі з вельмі складанымі праграмамі, а таму проста ўпэўнены, што без медалёў яны не застануцца. А цяпер звернемся да спраў футбольных. У нядзелю 10 красавіка Новаполацкі «Нафтан» на дамашняй арэне прыме Мозырскую Славію. Праз дзень ФК «Віцебск» згуляе ў Бабруйску супраць мясцовай Белшыны. Кіраўніцтва віцеблян спецыяльна дамовілася аб пераносе гэтай сустрэчы на арэну саперніка, бо поле ў Віцебску яшчэ не гатова на 100%, а таму чакаем канца красавіка, калі абласны цэнтр прыме першую сустрэчу нацыянальнага розыгрышу. Дарэчы, першую сустрэчу плэй-офф чэмпіянату Беларусі па баскетболе «Віцебскі Рубон» таксама правядзе на выездзе. Сапернікам падапечных Руслана Байдакова будзе Магілёўскі Барысфен. На гэтай стадыі накаут-раунду барацьба ідзе да 2 перамог. 8 красавіка клуб згуляюць у Магілёве, 15-го ў Віцебску. І ў працяг тэмы з 6 па 10 красавіка пройдзе першынство Рэспублікі Беларусь па баскетболе. Турнір юнакоў прыме Брэст, а дзяўчынкі высветляць адносіны ў горадзе Масты Гродзенскай вобласці. Віцебская гандбольная каманда «Ганна» на гэтым тыдні паспее згуляць дома і на выездзе. 7 красавіка нашы земляшкі прымаюць Бярэсце, а 10-го едуць у Гродны, дзе сустрэнуцца са зборнай Беларусі 98. А пачнуць спартыўны тыдзень у абласным цэнтры пастаўнікі малой ракеткі. У 17-й сярэдняй школе пройдзе першынство вобласці па настольным тэнісе, прымеркаванае да міжнароднага дня, які святкуюць 6 красавіка. У гэтыя ж тэрміны ў Віцебску збяруцца стралкі, якія ў 25-й школы разыграюць абласное першынство ў праграме алімпійскіх дзён моладзі. А кропку на гэтым тыдні паставіць спаборніцтва цяжкаатлетаў, якія 7 красавіка стартуюць у вучылішчы алімпійскага рэзерву. І на гэтым, Вольга, мой спартыўны анонс завершаны. Сергей, ці ведаеш ты пра такі від спорту, як спідкубінг? Цікавае пытанне, магу памыліцца, але ў літаральным перакладзе з англійскай гэта збор кубіка на хуткасць. Правильно.
правильно. На международном чемпионате по спидкубингу у Витебску зарегистрированы сусветный рекорд. На сборку кубика усляпую представнику Томска спотребилось крыху больше за 5 хвилин. Спаборніцтвы ладзіліся ва універсітэце імя Машэрава. Свои силы у сборцы головоломки паспрабавалі каля 30 человек з Беларусі, России и Украины. А вось наш корреспондент Артур Смоляков не рашыўся паспрабаваць. Организовать международные спаборніцтвы по спидкубингу у родным университете даўняя мара Виктора Данилова. Адмаўляць аднаму з лепшых студэнтаў матэматыкаў ва ўстанове не сталі. Фаната тварэння Эрно Рубіка тут даўно лічаць геніем. Некалькі гадоў упартых трэніровак і сёння ён збірае кубік усляпую. Унікум звяркоўя сцвярджае, тут няма матэматыкі, толькі добрая памяць, канцэнтрацыя ўвагі і хуткія пальцы, па якіх лёгка можна пералічыць канкурэнтаў. Если именно говорить о хороших спидкуберах, то это человека 3-4, именно в Витебске, которые постоянно приходят на сходки, которые мы проводим, и поддерживают идею спидкубинга в Витебске. У Витебску роўных Виктору няма. Галоўны канкурент прыехаў з Томска. У Романа Страхова 5-е месца ў сусветным рэйтынгу па зборцы кубікаў сляпую і велізарны патэнцыял. У актавай зале ВДУ 22-гадовы праграміст палепшыў свой вынік на 3 секунды. Упэўнены, дапамагла сяброўская атмасфера і добрая арганізацыя. На рэкорды ў гэты дзень настройваліся і беларусы. Есть такая головоломка, она не самая простая, называется Square One. Я тренирую эту головоломку буквально 1,5 года, но успешно получается. Сейчас я в 20-ке в мире, и дома результаты намного лучше, может быть, я их обновлю сегодня. Колькасць магчымых камбінацый у кубіка Рубіка мільярды мільярдаў. Знайсці аптымальнае рашэнне няпроста, але не для гэтых вундеркіндаў. Удзельнікам чэмпіянату ад 12 до 22. У Вітебску аматары галаваломак спаборнічалі ў 18 дысцыплінах. Зборка на хуткасць адной рукой, нагамі. Сачыць і фіксаваць новыя рэкорды – задача прадстаўніка сусветнай асацыяцыі кубіка ў Беларусі. Если сравнить с ведущими, 3×3 у нас национальный рекорд 7,3 секунды. Мировой рекорд 4,9 секунды. То есть не хватает 3 секунды, кажется совсем чуть-чуть, но на самом деле 4, 5, 6 секунд это уже такой серьезный мировой уровень. 7 секунд это тоже хороший уровень, но пока это где-то на 100-х позициях мирового рейтинга наш национальный рекорд находится. В дисциплине часы Рубика я занимаю 8-ю позицию в мировом рейтинге. Поэтому в каких-то дисциплинах мы подбираемся к топ-1 мира, поэтому стремимся, растем. Забыты, здавалася б, кубік Рубіка сёння перажывае новы пік папулярнасці. Для асабліва адораных гэта не проста хобі, а сапраўдны спорт. І нягледзячы на тое, што ўсе загадкі венгерскага архітэктара яны даўно разгадалі, прыхільнікаў у галаваломкі ўсё больш, а іх рэкорды дзівосней. Артур Смоляков, Сергей Котов, навіны Витебск. Карагод, звонкія спевы і папяровыя птушкі. Адзін з самых жыццярадасных звычаяў гукання вясны адрадзілі і праводзяць з выкананнем усіх старажытных канонаў у Полацку. Падрабязнасці народнага свята ў наступным відэаматэрыяле. Запрашэнне на свята жыхары Полацка заўсёды чакаюць з нецярпеннем. Гуканне вясны – прыгожы абрад, які ладзіцца штогод ва аўтурным дворыку музея традыцыйнага ткацтва. Сюды прыходзяць сем'ямі і не толькі дзеля таго, каб паглядзець. Гульні, танцы, нават майстар-класы па прыкладным мастацтве. У баку ад інтэрактыўнага спектакля не застаецца ніхто. Это классно принять участие, где такое встретишь. Так здорово, такие позитивные эмоции. Ваш прогноз: весна придет скоро? Она уже здесь, мы ее видим. У розных рэгіёнах Беларусі вясну пачыналі гукаць з розных момантаў. Дзесьці з дабравешчання, дзесьці з саракоў. Гэта свята своеасаблівая такая рэканструкцыя, якая пабудавана на агульнабеларускім матэрыяле. Карагод як сімвал сонца і абароны, гульні, якія прымушаюць прачнуцца пасля працяглай зімы. І абавязкова звонкія песні, што завуцца вяснянкамі. Напрыканцы кожнай загукальнай песні ёсць такі кліч, заклік вясны. Для чаго гэта патрэбна? Каб птушкі, каб вясна пачулі вось гэты гук, гэты закліч. І каб вясна якраз такі хутчэй прыйшла.
Месца, дзе гукаюць вясну, бачна здалёк. Дрэвы упрыгожаны рознакаляровымі стужкамі і жаўрукамі. Птушкі старажытны сімвал вясны. Іх рабілі з цеста, саломы, сёння з паперы. Вясновы майстар-клас захапіў і малых, і сталых удзельнікаў свята. Птушкамі хэндмейд нашы продкі упрыгожвалі дрэвы ў садзе, вешалі іх як мага вышэй. Лічылася, што так хутчэй вернуцца з вырою птушкі і прынясуць на сваіх крылах доўгачаканае цяпло. Юлія Устінова, Ольга Маслоўска, Александр Петравецкі. Навіны Полацк. А ў Віцебску пачалі падрыхтоўку фонтанаў да летняга сезону. Раскансервацыя зойме каля тыдня. Ёю займаюцца з дзесятак супрацоўнікаў Віцебскага водаканала. Пасля зняцця металічных канструкцый, якія ўтрымлівалі пластыкавае пакрыццё, спецыялісты навядуць парадак унутры саміх чаш, а таксама заменяць нерабочыя ліхтары. Усяго ж у абласным цэнтры да летняга сезону запрацуюць больш за 10 гарадскіх фонтанаў. Уже сняты предохранительные щиты с фонтанов, которые находятся на улице Калинина, Пушкина, Толстого, на улице Маяковского, Фрунзе и, как его называют, Три реки, которые находятся на улице Ленина. В середине апреля, может быть, с первых числов мая фонтаны будут запускаться уже в работу. То есть собираться насосное оборудование, подключаться в водоснабжение, электропитание, и все, фонтаны будут работать. І калі росквіту вадзяных дзьмухаўцоў на плошчы Перамогі трэба яшчэ чакаць, то ў гістарычным цэнтры Віцебска ўжо ваўсю радуюць вока гараджан крокусы. Нягледзячы на не зусім цёплае надвор'е, гэтыя прыкметы вясны даюць надзею, што яна не за гарамі. Вясна – час романтычны і паэтычны. Віцебскія школьнікі запісалі відэаролікі з дэкламацыяй вершаў беларускіх класікаў. Праект сярэдняй школы нумар 40 атрымаў назву «Люблю чытаць па-беларуску». Прыхільнікі роднай паэзіі здымалі відэа на працягу года. Вершы Максіма Богдановича, Рыгора Барадуліна, Ніла Гілевіча, Якуба Коласа і Янкі Купалы вучні пранікнёна чыталі перад камерай. Самая галоўная мэта той, што абуджае цікавасць да роднай мовы, да спадчыны беларускай. Канешне, адных урокаў беларускай мовы, беларускай літаратуры для гэтага недастаткова. Вучні з цікавасцю займаюцца пазакласнай работай, і мы ўбачылі з настаўнікамі сапраўды вялікае жаданне дзяцей знаходзіць вершы, расказваць гэтыя вершы, запісваць, праяўляць сябе. Ведаеце, я цікаўлюся вельмі беларускай мовай і беларускай літаратурай, і калі ўдзельнічаеш у нейкай творчай працы, заўсёды для сябе нешта новае цікавае адкрываеш. Вось, таму я таксама вырашыла зрабіць відэа. Я люблю філасофскі напрамак у паэзіі, вось. І так здарылася, што калі я ўдзельнічала, я нанова адкрыла для сябе і Рыгора Барадуліна, і яго творчасці не толькі для сябе, але і для многіх іншых людзей. Усяго школьнікі знялі больш за 20 відэаролікаў, 14 лепшых кліпаў зараз можна ўбачыць на YouTube-канале сярэдняй школы нумар 40 горада Віцебска. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся роўна праз тыдзень, а развітваемся сёння на паэтычнай ноце. Напрыканцы выпуску верш Максіма Богдановича «Зімой» чытае Андрэй Грабнёў. Атрымлівайце асалоду і чытайце па-беларуску. Здароў, марозны, звонкі вечар. Здароў, скрипучы, мяккі снег. Мяцель не вее, стихнул ветер. И волен легкий санок бег, як хмары, белые березы под сиявой ночной стоять. В небе зорки от морозу похолодневшие дрыжать. Вильготный месяц, стуль на поле прозрыстый, светлый столб спустил и рызой срэбною раздолье снегов синеючи покрыл. Взрывайте ж их санями кони, звени веселых бомов медь. Вокол лятуть бары и гони, в грудях почала руки бить.